Напрыканцы 18 стагоддзя скрозь граніт асветніцкай эпохі сталі прабівацца парасткі рамантызму. Рамантыкі верылі, што моцная асоба можа змяніць свет, што гонар даражэйшы за паходжанне і што свабода даражэйшая за ўсё. Лорд Байрон усклікваў: «Той гук, што ўрываецца ў вушы тыранаў, Касцюшка». І насамрэч, Андрэй Тадеуш Бонавентура стаў сапраўдным сынам свайго часу. Яго называлі шведам з падберасця, апошнім рыцарам і пасыльным ад усемагутнага Бога. У ягоным жыцці было 2 хрышчэння, 3 імені і одно вялікае каханне. Ён стаў нацыянальным героем ЗША, Польшы і Беларусі. Ягонае сэрца ператварылася ў рэліквію, пакланіцца якой людзі прыходзяць і сёння. У 16 стагоддзі у вялікага князя літоўскага Жыгімонта Старога быў натарый. Гэта значыць складальнік дыпламатычных дакументаў, якога звалі Канстантін. Князь любіў яго і ласкава называў Косцюшкам, Касцюшкам. Гэтае найменне і ператварылася ў прозвішча для ўсіх дзяцей і ўнукаў натарыя. Мечнік брэсцкага ваяводства палкоўнік поўнай булавы Людвік Касцюшка прыходзіўся княскаму натарыю нашчадкам у 6-м калене. Сябры называлі яго старым халасцяком, бо жаніцца Людвік сапраўды не спяшаўся, і толькі ператварыўшыся ў мужчыну за 40, ён узяў у жонкі Тэклю Ратомскую. Для таго, каб наладзіць сямейны побыт, маладыя ўзялі ў арэнду фальварак у невялічкім мястэчку Косава, што знаходзіўся недалёка ад Ружан. У сям'і адзін за адным нараджаліся дзеці. 4-ты, малодшы сын, меў патроенае імя Андрэй Тадеуш Бонавентура. Згодна легендзе, такое доўгае празванне хлопчык атрымаў за канфесійнай спрэчкі, што здарылася ў сям'і Касцюшкаў. Справа ў тым, што маці будучага героя трымалася ўніяцтва і, скарыстаўшыся тым, што муж у ад'ездзе, спешна ахрысціла сына ў царкве, назваўшы яго Андрэем. Вярнуўшыся, бацька, які быў каталіком, раз'юшыўся і павёз сына перахрышваць у касцёл, адкуль хлопчык вярнуўся Тадеушам Бонавентурам. Такім чынам, будучы герой атрымаў 2 хрышчэння, 3 імені і рэлігійную талерантнасць на ўсё жыццё. У 19 год Андрэй Тадеуш Бонавентура паступіў у варшаўскі кадэцкі корпус. Воля, мэтанакіраванасць і аскетызм вылучалі Касцюшку сярод астатніх навучэнцаў. Прыяцелі нават празвалі яго шведам з падберасця, бо ён нагадваў ім вялікага Карла XII, палкаводца, які таксама не звяртаў увагі на побыт. Мы ведаем некаторыя падрабязнасці з жыцця Касцюшкі падчас яго навучання ў кадэцкім корпусе. Так вядома, напрыклад, што ён падымаўся о 4 гадзіне раніцы. І каб у гэты час хутчэй прачнуцца, ён акунаў свае ногі ў халодную воду. Для гэтага яшчэ з вечара ён ставіў каля ложка адмысловы тазік з халоднай вадой. Гэты тазік для яго выконваў ролю будзільніка. Кадэт Касцюшка захапляўся тапаграфіяй і маляваннем. У вольны час ён удзельнічаў у дуэлях, з якіх заўжды выходзіў пераможцам. Па сканчэнні корпуса Касцюшка атрымаў не толькі капітанскія пагоны, але і 213 залатых, стыпендыю для 5гадовага навучання ў Парыжа. З часоў Сарбоны гэты горад лічыўся самым зайздросным месцам для студэнтаў. Тут Касцюшка да сваёй вайскова-інжынернай спецыяльнасці дадаў яшчэ і сапёрныя навукі. Ён навучаўся ў вайсковай школе Мерсер пры Лувры, праходзіў практыку ў галандскіх фартыфікатараў. Мэтанакіраваны рамантык Андрэй Тадеуш Бонавентура знайшоў часы на тое, каб навучацца маляванню ў Каралеўскай акадэміі мастацтваў. Парыж – гэта яшчэ і сталіца раскошы і прыгожага адзення. Але гэтую пастаць горада Касцюшка цалкам праігнараваў. Партрэты маладога чалавека сведчаць, што ён не насіў прысыпаных пудрай парыкоў, а лепшым адзеннем лічыў вайсковую форму.
Касцюшка быў у Парыжы, калі дазнаўся аб першым падзеле Рэчы Паспалітай. У Вене была падпісана канвенцыя, у Санкт-Петербурзе заключана пагадненне, і на пачатку жніўня 1772 года рускія, прускія і аўстрыйскія войскі адначасова ўвайшлі ў краіну і занялі вобласці, якія загадзя размеркавалі паміж сабой. Расія атрымала частку Прыбалтыкі і частку беларускіх земель да Дзвіны, Друці і Дняпра. Пад уладу расійскай кароны перайшла тэрыторыя плошчай у 92 000 квадратных кіламетраў з насельніцтвам амаль 1,5 мільёна. Да Парыжа даходзілі цьмяныя навіны аб тым, як пад ціскам Расіі, Аўстрыі і Прусіі быў скліканы надзвычайны сойм. Удзельнікі павінны былі афіцыйна згадзіцца з падзелам сваёй радзімы, пацвердзіць акт. Распавядалі аб тым, што кароль Станіслаў Панятоўскі пакорліва падпісаў усе бумагі. Аб тым, як дэпутат ад Навагрудскага ваяводства Тадэвуш Рэйтан лёг перад дзвярыма і разарваў кашуль на грудзях са словамі «Забейце мяне, не забівайце айчыну». І аб тым, што гэта не дапамагло. І акт падзела падпісалі ўсё адно. Касцюшка, таленавіты вайсковец, спяшаўся вярнуцца на радзіму, бо разумеў, што зараз ёй, як ніколі, патрэбны самадданны абаронца. Аднак ён памыліўся. Калі ў 1774 годзе Касцюшка вярнуўся дамоў, то зразумеў, што ён нікому тут не патрэбны. Войскі былі рэарганізаваны і скарочаныя. Вакантнага месца для маладога капітана проста не знаходзілася. Яму заставалася толькі вярнуцца ў роднае Косава і заняцца гаспадаркай. З часам Тадэвуш Касцюшка, прыроджаны вайсковец, нават быў вымушаны пайсці ў настаўнікі. Ён паехаў у суседні маёнтак, Сасновіцы, і там навучаў мясцовую панначку музіцыраваць і маляваць. Таксама падцягнуў яе французскую мову. Гэта быў пераломны момант у яго біяграфіі. Каб не гэтае настаўніцтва, магчыма, лёс Касцюшкі склаўся бы зусім інакш. Людвіка Сасноўская. Так звалі ягоную вучаніцу. На той час дзяўчыне было 19 гадоў, і Касцюшка закахаўся ў яе літаральна з першага погляду. 3 месяцы ён трымаўся, а на 4-й папрасіў руку Людвікі. Варта адзначыць, што Йосіф Сасноўскі быў гетманам, быў ваяводай і ўвогуле быў даволі ўплывовым магнатам. А з другога боку Касцюшка, беспрацоўны вайсковец. Калі казаць сучаснай мовай, малады спецыяліст, які не здолеў уладкавацца. У асабістыя якасці, у перспектывы кар'еры, у адукацыю ніхто ў тыя часы не верыў. Таму, зразумела, пан Сасноўскі раз'юшыўся і прагнаў Касцюшку прэч. І, зразумела, пры гэтым ён забараніў яму бачыцца, знаходзіцца побач з яго дачкой. Малады чалавек мог вярнуцца ў родную хату, пастарацца забыць аб каханай і пачаць будаўніцтва новага звычайнага жыцця. Аднак Касцюшка быў рамантыкам. Гонар, волю і каханне ён ставіў вышэй за сацыяльныя рамкі і заўсёды прыслухоўваўся ў першую чаргу да сэрца. Ён прапанаваў Людвіке пайсці пад вянец супраць бацькоўскай волі, і дзяўчына згадзілася. Да выкрадання нявесты Тадэвуш Бонавентура падрыхтаваўся як сапраўдны стратэг. Дамовіўся з ксяндзом, сабраў вясельную дружыну. Аднак нехта папярэдзіў старога пана. Па адных крыніцах Людвіка нават не паспела выйсці ў парк, дзе я чакаў Касцюшка. Па другой версіі, закаханых дагналі ўжо каля парога касцёла. Так ці інакш, але выкраданне правалілася. Сасноўскі аб'явіў, што прыцягне Касцюшку да суду за выкраданне дачкі, і Тадэвуш быў вымушаны бегчы. Цяпер ён быў выгнаннік, злодзей і уцякач. Знаёмая дарога вяла яго да Парыжа. У гэтыя часы ўся Еўропа гаварыла пра вайну ў новым свеце. Злучаныя Штаты Амерыкі больш не жадалі быць калоніяй Англіі і патрабавалі незалежнасці са зброяй у руках. Касцюшка выправіўся туды, за акеан. І там, на другім баку зямнога шара, яго ўпершыню назавуць героем. Что же определяет историю? Личность, сюжет или стечение обстоятельств? Костюшка сразу, безо всяких проволочек, получил патент полковника-инженера американской армии.
Андрей Тадеуш занялся самым гуманным занятием, которое только можно было найти на войне – фортификацией, строительством укреплений, которые спасали жизни солдат и тем самым приносили победу. Его главный вклад – укрепление близ города Саратога на реке Гудзон. 17 октября 1777 года здесь состоялась первая крупная победа восставших, которая предрешила исход войны за независимость США. Британия потеряла здесь свою лучшую армию. Франция после этой битвы стала открыто поддерживать молодую республику деньгами и оружием. Другие государства, в том числе и Российская империя, заняли по отношению к США позицию доброжелательного нейтралитета. Благодаря усилиям Костюшка решающая битва, принесшая Америке независимость, была практически бескровна. Восставшие потеряли убитыми всего 90 человек, а взяли в плен более 6 тысяч. Костюшка занимался возведением крепостей и фортификационных сооружений на реке Делавер, которые, в общем-то, сыграли свою роль, закрыли, так сказать, английским войскам путь, помешали их наступлению. Создание сети укреплений способствовало в том числе и сохранению жизни солдат, не только потому, что они находились за стенами, но и потому, что любая крепость, любое укрепление – это склад продовольствия, это склад фуража. И в том числе люди меньше страдают от голода, от болезней, от всех остальных вещей. А голод и болезни в то время косили солдат гораздо больше, чем вражеские пули. Победа под Саратогой оставила глубокий след в самосознании американцев. Она оказала то же объединяющее воздействие, которое 300 лет назад испытали предки современных белорусов под Грюнвальдом. Если на битву шли палачане, городенцы и смоляне, то возвращался оттуда единый народ. Также и великолепная Саратога стала точкой, после которой жители 13 колоний – нью-йоркцы, филадельфийцы, кентуккийцы – начали называть себя американцами. Британцы Дикого Запада превратились в новую нацию. Главнокомандующий войсками восставших колоний Джордж Вашингтон как-то обмолвился: «Будем справедливы, способности генерала Костюшка в военном искусстве принесли нам победу в войне за независимость». Андрей Тадеуш Бонавентура построит Вест-Пойнт, самую мощную крепость Америки, возведет укрепления для Филадельфии и еще ряда городов. Будет руководить военными операциями, одержит много побед, но главным останется его вклад в решающую, почти бескровную Саратожскую битву. Звание национального героя Соединенных Штатов Америки будет присвоено Костюшко позже, когда новая страна устоится. А тогда, в конце XVIII века, Конгресс США постановил расплатиться с героем дополнительной звонкой монетой. $12 тысяч. Огромная на те времена сумма не была выдана сразу. Бюджет США по окончанию войны за независимость был слишком тощим. Эти деньги Костюшка получит лишь во время своего второго визита в Америку, через 15 лет, и найдет им самое благородное применение. Я, Тадеуш Костюшка, этим свидетельствую. В случае, если я не распоряжусь своим завещанием, что находится в Соединенных Штатах, то поручаю моему другу Томасу Джефферсону целиком использовать это имущество на выкуп негров, которые принадлежат ему самому или другим, на дарование им свободы от моего имени, на обучение их ремеслам или другим наукам. В 1826 году на эти деньги будет открыта одна из первых негритянских школ, которую так и назовут – «Школа Костюшки». Свобода, которая сегодня приняла расплывчатые очертания и широкое поле для трактовки, в XVIII веке была категорией однозначной – раб или гражданин, монархия или демократия, вера отцов или вера сильного большинства. Костюшка считали самым чистым и самым самоотверженным борцом за свободу. Насилие, социальное, политическое, расовое или религиозное, воспринималось им как личное оскорбление. Бригадным генералом, общепризнанным героем, он возвращался на родину. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? Надеюсь. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 2. 1
9 год таму ён пакінуў радзіму уцекачом, а цяпер вяртаўся сюды пераможцам у генеральскіх эпалетах. Касцюшка не мог здагадацца, што ён зноў апынецца ў стане нікому не патрэбнага афіцэра. Яго заморскія чыны не ўспрымаліся сур'ёзна. Запрашэнне ў войска Рэчы Паспалітай Касцюшка такі не атрымаў. Гэта складана ўявіць, але брыгадны генерал, прычым баявы генерал, які праславіў сваё імя ўжо ў бітвах, не мог 4 гады дачакацца месца ў войсках. І невядома, як бы склаўся яго далейшы лёс, калі б не Людвіка Сасноўская. Была каханая дзяўчына Касцюшкі, на гэты час ужо выйшла замуж за князя Любамірскага, і яна ператварылася ў светскую даму. Яна мела сувязі. Менавіта яна і дапамагла Касцюшкі знайсці месца ў войсках. Падчас вымушанага бяздзеяння Касцюшка, нацыянальны герой Амерыкі, забаўляў сябе такарнай справай і займаўся гаспадаркай у спадчынным маёнтку. Цікава, што Андрэй Тадеуш Бонавентура адчуваў сувязь менавіта з роднай беларускай зямлёй. Калі праз 5 год яму нарэшце далі ў камандаванне дывізію, што стаяла ў польскіх землях, Касцюшка звярнуўся да караля з просьбай перавесці яго служыць на ўсход, бліжэй да Берасця. Тады ў адным з лістоў да караля і прагучала знакамітае «Нарадзіўся я ліцвінам». Варта адзначыць, што і далей герой 3 народаў будзе настойліва падкрэсліваць, што ён беларус. 3 гады служба Касцюшкі праходзіла спакойна, без асаблівых здарэнняў. Гэта былі апошнія гады Рэчы Паспалітай. Надыходзіў час 2-го і 3-го падзелу. Цэлы ланцуг падзей, які прывёў да катастрофы. Новая канстытуцыя, палітычныя праціўнікі, здрада, запрашэнне замежных войскаў і, нарэшце, другі падзел Рэчы Паспалітай. Падчас гэтай крызіса стала відавочна. Ніякай палітычнай волі ў краіны не існуе. Афіцыйная ўлада не мае ніякай улады фактычнай. Па-першае, кароль. Кароль згаджаецца з падзелам краіны. Па-другое, сейм. Сейм павінен зацвердзіць акт аб падзеле. Сейм збіраецца ў гародні. Дэпутаты не жадаюць падзелу і маўчаць. І уявіце сабе, увечары пачынаецца паседжанне, і всю ноч дарослыя людзі гуляюць маўчанку. Але і гэта не дапамагае. Іх маўчанне растлумачваюць як знак згоды. І акт набывае юрыдычную моц. Пасля нямога сойма стала відавочным, што ўлада Рэчы Паспалітай нежыццяздольная і што краіне неабходны новы лідар і, па сутнасці, новы грамадскі строй. Усе чакалі паўстання, і яно пачалося. У Кракаве 24 сакавіка 1794 года Тадеуша Касцюшку абвесцілі вышэйшым і адзіным начальнікам узброеных сіл і кіраўніком усяго паўстання. У гэты ж дзень на кракаўскім рынку Касцюшка прынёс прысягу, папярэдзіўшы, што за адну толькі шляхту ён ваяваць не будзе, бо жадае воля для ўсяго свайго народа. І вось праз месяц быў апублікаваны знакаміты паланецкі універсал Касцюшкі. Дакумент аб'яўляў усіх сялян Рэчы Паспалітай вольнымі людзьмі, якія знаходзяцца пад заступніцтвам закона. Акрамя таго, на час паўстання былі паменшаны павіннасці сялян. Войскі Рэчы Паспалітай былі недастатковымі, таму Касцюшка прызваў грамадзян да народнага апалчэння, ці, як яго называлі ў рэспубліцы, паспалітага рушання. З усіх бакоў у ягоныя палкі сцякаліся добраахвотнікі. У гэтыя грозныя часы з'явіўся і новы род войскаў – касінера. У асноўным гэта былі сяляне, якія за няйменнем стрэльбаў і шабель узброюваліся косамі. Вострае лязо мацавалася да дрэўка вертыкальна і атрымоўвалася падабенства дзіда. Магчыма, што на ідэю стварэння касінерскага войска Касцюшку падштурхнулі легенды, якія ён чуў яшчэ ў дзяцінстве. У Косаве, на радзіме Тадеуша Бонавентуры, мясцовыя жыхары і сёння распавядаюць, што назва з'явілася дзякуючы кавалю па мянушцы Косы. Калі ў вёску прыйшлі манголы-татары, легендарны каваль перакаваў сотні сялянскіх сох у мечы. Людзі ўзброіліся і перамаглі ворагаў. 4 красавіка 1794 года войскі паўстанцаў атрымалі першую буйную перамогу пры вёсцы Раславіца. Вырашальную ролю ў гэтай бітве адыгралі менавіта сялянскія палкі – касінера.
Яны абышлі пазіцыю суперніка з тылу і ў прамым сэнсе слова выкасілі варожую артылерыю. Пасля гэтай перамогі Касцюшка здымае свой генеральскі мундзір і апранае простую мужыцкую сярмягу. Гэта быў першы выпадак у гісторыі Рэчы Паспалітай, калі лідар, калі такая асоба апранае на сябе сялянскую выпратку. Гэта быў вялікі знак падзякі і павагі да простага народа. Касцюшка разлічваў, што ў войскі прыйдзе каля 300 000 паўсталых сялян, але добраахвотнікаў было не больш за 40 000. І адной з прычын гэтага была прагнасць шляхта. Шматлікія землеўладальнікі не выконвалі прадпісанняў універсала. Да сялян даходзілі глухія чуткі, што пакуль яны праліваюць кроў за радзіму, шляхта прыгнятае іх сем'і. З асабістых запісаў Андрэя Тадеуша Касцюшкі. Геній адзінак, адвага нешматлікіх не ў стане замяніць сабой намаганні ўсіх. Тыя перамены, аб якіх я марыў, якія з усіх жарсцю заклікаў, на жаль, пераўзыходзілі ўзровень народнай свядомасці. Час грамадзяніна на маёй шматпакутнай радзіме яшчэ не надышоў. Рэчы Паспалітай бракавала сіл, каб ваяваць з Расіяй і Прусіяй адначасова. Паўстанне было асуджанае на паразу. 10 кастрычніка 1794 года адбылася пераломная бітва пад Мацеевіцамі. Конніцы і войскі касінераў былі разгромленыя. Самого Касцюшку цяжка паранілі і захапілі ў палон. Ён быў у непрытомнасці, пакуль акольнымі шляхамі яго вязлі ў Пецярбург. Адчыняў Тадеуш Бонавентура толькі ў Петрапаўлаўскай крэпасці. У палоне Касцюшка правёў амаль 2 гады. Але пры гэтым варта адзначыць, што яго даволі хутка перавялі ў Мармуровы палац і трымалі там як ганаровага вязня. У яго былі ўсе шансы прасядзець у палоне да канца сваіх дзён. Але так здарылася, што Кацярына II хуткім часам памерла. І Павел I, новы імператар, ён все любіў рабіць насуперак волі сваёй маці. Адным з сваіх першых дзеянняў ён направіўся да Касцюшкі і прапанаваў яму волю, але пры ўмове прысягі расійскаму імператару. Касцюшка спачатку адмовіўся, але Павел прапанаваў яму усеагульную амністыю. Каля 12 000 паўстанцаў, якія марнелі ў Сібіры, маглі вярнуцца да хаты, калі Тадеуш Бонавентура пагадзіцца прынесці прысягу. І Касцюшка пагадзіўся. Герой атрымаў вызваленне. Праважала Тадеуша Бонавентуру уся царская сям'я. Царыца падаравала уласнаручна вышыты кашалёк з векселем на 3000 дукатаў і такарны станок, а наўзамен папрасіла нечаканае – сялянскую сярмягу, якую Касцюшка насіў падчас паўстання. Яны абмяняліся падарункамі, і Тадеуш Бонавентура назаўсёды пакінуў Пецярбург. Касцюшка быў чалавекам слова і прысягу вернасці стрымаў. Калі Напалеон прапанаваў яму ўзяць удзел у вайне супраць Расіі, ён адмовіўся. Апошнія свае гады Тадеуш Бонавентура пражыў у Швейцарыі, у доме сваіх сяброў, братоў Цэльтнераў. Ён стаў хросным бацькам дачкі гаспадароў, Эмілія, і апекаваўся над ёй, як над уласным дзіцём. Герой 3 народаў, ён усё жыццё правёў у бітвах і падарожжах, і, здаецца, толькі тады, на заходзе жыцця, убачыў водбліск хатняга ачагу і сямейнага шчасця. 15 кастрычніка 1817 года сэрца Касцюшка перастала біцца. Цела героя змясцілі ў Вавельскі касцёл. Увесь Кракаў смуткаваў. Тады ў старажытнай польскай сталіцы была ўзведзена сімвалічная магіла – курган Касцюшка. Рукатворная гара вышынёй у 333 метры і цяпер узвышаецца над старажытным горадам. А сэрца Андрэя Тадеуша Бонавентуры Касцюшка засталося ў Швейцарыі. У самым прамым сэнсе гэтага слова. Ён завяшчаў яго сваёй хроснай дачцэ. Сотні гадоў швейцарца захоўвалі сэрца героя як вялікую рэліквію, і толькі на пачатку 20-го стагоддзя яго вярнулі ў варшаўскі каралеўскі замак.
Сядзіба ў Косава, дзе нарадзіўся Касцюшка, стала месцам паломніцтва для амерыканцаў, палякаў і беларусаў. Побач з маленькім дамком, быццам помнік герою, быў пабудаваны палац у выглядзе неагатычнага замка. Зубчастая вежа, аркі і вузкія байніцы нагадвалі пра рыцарскія часы, калі гонар быў важнейшы за паходжанне, калі чысціня цанілася вышэй за золата і калі адзін чалавек мог змяніць свет.